Танк подбил червоно-белым стягом у Курской области. Прорыв у Витебску. Знов прослухали Ника и Майка. Немцы с поляками разговаривают и прочее. Наша радиотехническая разведка мне иногда приносит это. Лукашенко готовы сесть. Давайте сядем. Лукашенко сумняется у легитимности Зеленского. Можно говорить о том, что он нелегитимен. Лукашенко назвал страшные личбы. Погибло 70 тысяч годлов. Знов заговорили про жилье. Обеспечение граждан жильем. Белорусы нават за мяжой не дают Лукашенку супокою. Формируются разного рода хоругвии. А заронок переобулся. Надо брать автомат и выходить. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін па-беларуску і без цэнзуры. За 5 дзён адбылося шмат што цікава, таму пачынаем. Пачнём з навіны, пра якую напісалі амаль усе, якая не пакінула нікога абыякавымі. У Курскую вобласць увайшло танкавае падраздзяленне, дзе служаць беларускія добраахвотнікі. Відэа, як у Курскую вобласць уварваўся танк, падбіў чырвона-белым сцягам, перадаў Белсату беларускі вайсковец з пазыўным «Жэрар». У прарыве ў Курскую вобласць удзельнічала танкавае падраздзяленне «Тур» узброеных сіл Украіны, касцяк якого складаюць беларускія добраахвотнікі. Падраздзяленне з беларусамі працуе. Трыкалоры падаюць на зямлю, расейцы здаюцца ў палон, а Ахмат проста чай. Дыктатуры абавязкова падуць. І мы ў гэтым бяром непасрэдны ўдзел, пішуць танкісты ў тэлеграме. Да гэтага ў Расею падбіў чырвона-белым сцягам трапляў Лукашенка. І Ельцына пад ім сустракаў. Было это 3 дзесяцігоддзі таму. Праўда, ён не прарываўся, а па яго ж словах поўз туды на каленях. Вось і дапоўзаўся. А зараз ён, калі бачыць гэта відэа, то, напэўна ж, адчувае страх, бо танк, у адрозненне ад дронаў, сапраўдны, а не ўяўны. Пакуль танкі прарываліся ў Курскую вобласць, у Віцебску таксама адбыўся прарыў. Толькі не танкаў, а газаправоду. Ратавальнікам прыйшлося эвакуяваць жыхароў дому і наведвальнікаў дзіцячага садка, які месціцца побач. Адбылося это на вуліцы, якая носіць імя Шмырова. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Калі б быў жывы Сяргей Міхалкоў, які падправіў тэкст гімну, што самі напісаў, ён мог бы падправіць свой уласны верш, які б перадаваў размову Пуціна і Лукашэнкі і гучаў бы так. А ў нас пад Курскам танк, вот те раз, а ў вас, а ў нас газаправод. Вот. На мінулым тыдні Лукашенко даў інтэрв'ю расійскаму тэлеканалу «Россия». На пуле первого ўжо пахваліліся, што гэта ні многа ні мала ускалыхнула сусветную супольнасць, і журналісты, бытыя галодныя сабакі, літаральна парвалі яго на цытаты. Што ж, пройдземся і мы па некаторых выказваннях Лукашэнкі. Ён сказаў, што Украіна вельмі хоча, каб расейцы прымянілі супраць іх ядравую зброю. В Украине были бы очень рады, если бы Россия применила, или мы там, тактическое ядерное оружие. Это было бы счастье. Лукашенко сказаў, што даведаўся аб гэтым падчас праслухоўвання перамоваў польскіх і нямецкіх разведак. А они, ну я читаю иногда их там опусы, когда они спецслужбы приносят. Это не Путин, этот дурак применит ядерное оружие в любое время. Ну, цитата прям. Тут аж у расійскага журналіста вочы на лоб полезли. Это они между собой, немцы с поляками разговаривают и прочее. Наша радиотехническая разведка мне иногда приносит это. Вот я читаю. Ну не іначай знакамітыя Нік і Майк размаўляюць. Нават цяжка пракаментаваць гэтае выказванне. Хіба толькі так? Грешно смеяться над больными людьми. Таму недарэмна ў Беларусі закрываюць псіхлякарні, бо ўсе пацыенты рванулі ва ўладу. Лукашенко паўтарыў любімы тэзіс расійскай прапаганды. Маўляў, Расею ніхто ніколі не перамагаў. Империю эту еще никто не побеждал и не победит Россию. Какое НАТО тут справится? А як жа Крымская вайна сярэдзіны 19 стагоддзя? А японская вайна пачатку 20 стагоддзя, ці першая сусветная, што закончылася падпісаннем Брэсцкага міру, а савецка-польская вайна 1920 года, што закончылася Рыжскім мірам,
ці халодная вайна, у выніку якой знік СССР. Лукашенка, які лічыць сябе гісторыкам, павінен бы гэта ведаць. Нібыта пра плану нападу Украіны ён ведаў, нават мапы Пуціну ў свой час прывозіў. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез. І зараз ён бачыць, адкуль можа быць нанесены удар. Мы видим, откуда может быть нанесен самый серьезный удар по нашему Союзу и по нашей совместной группировке. Дык чаму ж тады пра напад на Курскую вобласць Пуціна не папярэдзіў? Тым не менш, ён заклікаў украінскае кіраўніцтва сесці за стол перамоваў. Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку. Вось які ён міралюбівы, гатовы сесці дзеля міру. Вядома ж, не ў турму, хаця яму было б там самае месца, а за стол перамоваў. Толькі ці паклічуць яго туды? А яшчэ Лукашенко выказаў сумнеў у легітымнасці прэзідэнта Владзіміра Зеленскага, пра што і заявіў расейскаму журналісту з важным выглядам. Де юре к нему есть вопрос о легитимности. Тут, як кажуць, чыя б карова мычала. На сябе з Пуціным спачатку паглядзеў бы. З гэтай нагоды ўзгадваецца беларускі класік, байкі якого павінен быў вучыць у школе і Лукашенка. Цяпер такі меў выгляд важны, што носа не дастаць і сажнем. Вышэй за ўсіх ён сам сябе лічыў, а што ў самога на лычы не бачыў гэтага аднак. Дарэчы, пра кароў. На нарадзе па жывёлагадоўлі Лукашенко так разышоўся, што назваў нават страшныя лічбы. Только за полугодие погибло 70 тысяч годлов. Среди них телят от рождения до полугода более половины, почти 40 тысяч. Гэта атрымоўваецца 360 галоў у суткі, ці 15 у гадзіну, або кожныя 4 хвіліны гіне жывёліна. І гэта толькі тое, што праходзіць па статыстыцы, а колькі ж не праходзіць. Вось гібелю жывёлы ён пераймаецца, а колькі людзей змусіў з'ехаць з краіны, а колькім людзям зламаў лёс, а ў некаторых нават жыццё забраў. Як толькі Лукашенка прыйшоў да ўлады, так і пачаў падымаць з каленяў вёску. І нягледзячы на гэта, вось ужо 30 гадоў красціянскае гібнець сяло. Але Лукашенко зноў клапоціцца пра жыллё на вёсцы. И одной из наших приоритетных задач было и остается обеспечение граждан жильем. Таму будаўнічай праграме трэба прыдаць новы імпульс. Сегодня следует придать новый импульс жилищному строительству на селе, в том числе индивидуальных домов. Дык ужо ж 2 дзесяцігоддзі таму набудавалі того жылля. Некаторыя дамы стаяць пустыя дагэтуль. Нават людзі туды ні разу не засяліліся. Цэлыя вуліцы пустуюць, як, напрыклад, у Казянах на Браслаўшчыне ці ў Чухнах на Смагоншчыне. Як кажуць, дамы пабудаваныя, прысылайце работнікаў. Толькі дзе іх браць? З могілак не падымеш, з гораду не прыгоніш, з-за мяжы не вернеш. Хіба толькі ў сябра Кіма прасіць, каб даслаў колькі сотень тысяч работнікаў. Ім это за шчасце будзе. А пакуль на вёсцы будаваліся дамы, якія былі нікому не патрэбныя, раслі катэджы ў чыноўнікаў, што займаліся гэтай праграмай. З-за вясковага жылля раслі дамы ў жулля. Вось не хочуць тыя беларусы, якія з'ехалі за мяжу, вяртацца і працаваць у сельскай гаспадарцы. Яны збіраюцца напасці на Лукашенку, пра што той і папярэдзіў сваіх вайскоўцаў. За пределами нашей страны из числа особенно беглых наших, которые покинули Беларусь, формируются разного рода хоругвии и, как они громко называют, полки, целые корпуса, для того, чтобы вторгнуться в определенный период времени в Беларусь и взять власть и повернуть страну вспять. Напасці на Беларусь сілаў у іх не хопіць, а вось напаскудзіць, па словах Лукашэнкі, могуць. Я так понимаю, для отражения вероятных пакостей, я не хочу сказать нападений, ударов, пакостей в отношении Беларуси у нас есть все. Але тыя пакасці робіць ён сам, як той чорт з савецкага мульціка, што вучыў чарцянят рабіць дробныя гадасці. Што праўда, ён робіць не дробныя. Таму такая парада яму з таго ж мульціка. Дома должен сидеть старый черт, а не шлется черт знает где. Сапраўды, пора ўжо самому сесці дома, пакуль самого не пасадзілі.
Тым часам змагацца з рэжымам заклікаў ніхто іншы, а адзін з галоўных прапагандыстаў – Грыша Азаронак. Потому что законы люди пишут. Это не истина в последней инстанции. И когда с тобой играют не по закону, а по нормам банды, ты не будешь жалобы писать. Тебе надо брать автомат и выходить. Няўжо Азаронак штосьці прадчувае? А вы як думаеце? На этом мы з вами развітваемся. До сустрэчы ў чацвер. Дзякуй за прагляды і каментары. Нас могуць пакрытыкаваць, што ў гэтым выпуску шмат Лукашэнкі. Але, на жаль, яшчэ вельмі шмат, што ў Беларусі ад яго залежыць. Абяцаем, у наступным выпуску яго будзе менш. Нам пішуць, што хацелі б бачыць нашы выпускі часцей. Мы таксама гэта абхацелі, але, на жаль, пакуль не маем такіх магчымасцяў. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Калі ж вы ў Беларусі, то проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украіне! І ганьба расейскім захопнікам!